І напрыканцы цецерукоў і глушцоў малаколькасных жыхароў Гродзеншчыны падлічваюць і егеры і леснікі прынёмання. Лягчэй за ўсё гэта зрабіць у перыяд такавання птушак, бо менавіта падчас шлюбнага сезона часцей за ўсё можна ўбачыць асцярожных глушцоў і цецерукоў. Наша здымачная група далучылася да спецыялістаў, каб паназіраць за птушкамі. Гэтыя гукі часта называюць чуфыканнем. Цецярук такой песні распачынае шлюбны сезон і сваю асаблівую арыю ўжо не спыніць. Дачакацца спеваў птушкі і ўвогуле магчымасці ўбачыць яе вельмі складана. Любы рух можа насцярожыць цецярука. Ён зляціць з такавання і да вечара яго можна не ўбачыць. Глухарь на болоте, он не любит близости человека. Он старается избегать встречи с человеком. Тетерев то же самое. На такавішчы толькі дарослыя самцы. Яны лічацца паўналетнімі ўжо ў трохгадовым узросце. Самцы выделяются, то есть они даже с вечера уже начинают играть, не то что утром. Они начинают слетаться, начинают громко садиться на землю. То есть это отличительная черта. Если самка тихонько садится на землю, то самцы очень громко, то есть они обозначают себя. Нават паміж сталымі самцамі-цецерукамі успыхваюць значныя бойкі. Нярэдка толькі за позірк выбраніцы. Але такое відовішча з'ява вельмі рэдкая і убачыць яе можна толькі здалёк, бо цецярук вельмі асцярожная птушка. Дарэчы, падчас такавання глушец можа так захапіцца сваім вакалам, што не пачуе нават стрэл. К ней подобраться вообще практически невозможно. Единственное, к глухарю можно подойти, когда во время такования, под песню его. В определенный момент, этой песни он не слышит и не видит, потому он и называется глухарь. По два шага можно к нему подходить, если его добывать хочешь. Песня состоит там из тыкания, потом щелчок и потом шипение. Вот когда это шипение, тогда он не слышит. Но это шипение очень короткое, и успеваешь два шага сделать только. Если третий сделаешь, его спугнешь. По два шага обычно. Идешь, и можно подойти. Когда он хорошо поет. Если не поет, к нему подойти невозможно. Да слова, ноччу не спяць толькі глушцы і цецерукі. І гэтую акалічнасць леснікі выкарыстоўваюць для таго, каб падлічыць колькасць птушак. Тым самым забяспечыць ахову і эфектыўнае размнажэнне папуляцыі. Гродзенская область это у нас из всей Республики Беларусь у нас самая маленькая популяция глухаря и тетерева. То есть самая маленькая численность. Больше всего у нас численность это в Витебской области и Минской области. Там больше обитает данного вида. На самом деле, поэтому такой контроль осуществляется, потому что всего два хозяйства из 34. Пастаянныя назіранні адлюстроўваюць стабільны рост папуляцыю цецерукоў. Глушцы пакуль застаюцца на адзнацы ў 60 асобін. Свае меркаванні наконт іх далейшай аховы эксперты выкажуць пасля дэталёвых даследаванняў.